Прывітанне, паважанае спадарства. Сёння 24 красавіка о першай гадзіне по еўрапейскаму часу мы пачынаем трэцяе адкрытае пасяджэнне выбарчай камісіі у каардынацыйную раду трэцяга склікання. Меня зовут Алена Прыходько, я старшыня камісіі, і я хочу засведчыць, што на сённяшнім пасяджэнні прысутнічаюць сябры камісіі Андрэй Таманчук, Алена Філатова, Ярослав Бекіш і я старшыня камісіі Алена Прыходько. У сілу пункта 4.11 палажэння аб выбарах у каардынацыйную раду дзеля прыняцця рашэнняў неабходны кворум. Нагадаю, усяго у нас камісія ў складзе 6 чалавек, то бок неабходны кворум у складзе 4 чалавек. Ад агульнай колькасці выбарчай камісіі у нас сёння ёсць кворум выкананы. Пасяджэнне выбарчай камісіі такім чынам я абвяшчаю адкрытым. Нагадаю, яно зараз транслюецца ў прамым эфіры і адпаведна запіс таксама застанецца на наших крыніцах. Таксама на пасяджэнні выбарчай камісіі прысутнічаюць прадстаўнікі тэхнічнага боку, тэхнічнага сакратарыяту каардынацыйнай рады. Нагадаю, што яны не валодаюць правам голаса, правам голасам валодаюць выключна сябры камісіі. І выбарчая камісія дзейнічае на падставе палажэння аб выбарах у каардынацыйную раду, з якім можна азнаёміцца на сайце каардынацыйнай рады. Такім чынам я пераходжу да абвяшчэння павесткі сённяшняга пасяджэння. Першае пытанне – гэта зацвярджэнне павесткі пасяджэння выбарчай камісіі на 24 красавіка 2024 года. Другое пытанне – абвяшчэнне колькасці паступіўшых спісаў і справаздача пра бягучы стан іх апрацоўкі. За справаздачу мы не галасуем, за абвяшчэнне спісаў і іх прыняццё мы галасуем. Трэцяе пытанне – дапушчэнне да выбару у працоўным парадку тых, хто пройдзе праверку, а на наступным пасяджэнні толькі ўжо пра гэта абвесціць. То бок будзем галасаваць за магчымасць дапускаць да выбару у працоўным парадку. Чацвёртае пытанне – зацвярджэнне крытэрыяў ацэнкі па прызнаку грамадзянства чальцоў выбарчых спісаў. І пятае пытанне – гэта абмеркаванне і прыняццё рашэння па спісе за годнасць беларусак. Калі ўсё зразумела, то можам пераходзіць да першага пытання – зацвярджэнне павесткі пасяджэння выбарчай камісіі на 24 красавіка 2024 года. Паважаныя калегі, прашу выказвацца голасам, ці згодны вы з павесткай сённяшняга пасяджэння, ці не, калі ласка. Згоден. Згодна. Согласен, полагаю, возможно утвердить. Дзякую усім, я таксама згодна з павесткай. І першае пытанне закрыта і прынята агульнай колькасцю галасоў. Пераходзім да наступнага пытання абвяшчэння колькасці паступіўшых спісаў і бягучы стан іх апрацоўкі. Нагадаю, што учора 22 красавіка калегі, я выбачаюсь, але ўвесь час я казала, што сёння 24 красавіка, а сёння 23. Выбачайце, калі ласка. І мы, да, і ніхто. Спяшаюся жыць. Так, сёння 23 красавіка. Я выправляю свою памылку, і сённяшняе пасяджэнне, ўсё мы, канешне, праводзім 23 красавіка. Добра, што ад пачатку памылку выправіла. Нагадаю, што учора 22 красавіка а 23 гадзіне 59 хвілінах мы спынілі прыём выбарчых спісаў. І станам на бягучы час у нас паступіла 13 выбарчых спісаў. Гэта агулам ад пачатку прыняцця спісаў. За учора у нас паступілі наступныя спісы.
Команда Латушки и Рух за свободу, лидер Павел Латушка. Блок Прокопьева Егорова, лидер, инициатор списа Павел Потапов. Спис «Европейский выбор», инициатор Александр Добровольский. Спис «Воля», инициатор Вадим Кабанчук. Спис «Наша справа», инициатор Роза Турарбекова. Спис «Загодность белорусов», инициатор Ярослава Григорьев. Спис «Молодь в наступ», Елизавета Прокопчик. Спис «Голос диаспор. Одинство понад межами», лидер списа Надія Нортон, инициатор Роман Кисляк. И спис «Хопить бояться», лидер-инициатор Татьяна Мартынова. Калі ласка, гаспадарства, ці готовы вы проголосовать за то, что гэтыя списы до нас поступили и приняты для дальнейшей регистрации и опрацоўки? Калі ласка, выказвайтеся. Так. Так, списы дошли, и мы готовы взять эту працу. Я согласен. За. Я таксама пацвярджаю, што мы гэтыя спісы атрымалі і яны ўжо знаходзяцца, кожны з іх на розным стане апрацоўкі. І зараз я такую невялічкую справаздачу для ўсіх дам. Спачатку я раскажу про тыя спісы, якія паступілі у нас адразу. Гэта спіс «Солідарнасць» Георгій Дмітрук, спіс «Закон і правапарадак» Александр Азараў, спіс «Незалежныя беларусы» Максим Шабуцкі і спіс «Краіна для жыцця» Віталь Савюк. Гэтыя спісы ўжо знаходзяцца на фінальнай стадыі апрацоўкі, то бок чальцы гэтых спісаў праходзяць выбарачна асабістую ідэнтыфікацыю праз асабістую сувязь з чальцамі выбарчай камісіі. Гэта значыць, што калі гэтая ідэнтыфікацыя адбудзецца і калі ніякіх пытанняў па ёй не ўзнікнуць, па сутнасці гэтыя спісы ўжо, можна сказаць, прайшлі ўсю апрацоўку. Калі ласка, Ярослав, выказвайцеся. Хотел только додать, дякую, что спис Шабуцкага и Азарова индивидуальную выборчую идентификацию прошли. Дзякую вялікі, вельмі істотны такі дадатак. То бок гэтыя спісы мы ўжо можам лічыць па сутнасці, якія прайшлі праверку. І далей у нас ёсць пытанне, як будзе адбывацца далей апрацоўка. Калі мы прымем па ім рашэнню, то ў канцы гэтага пасяджэння па сутнасці я ўжо рэзюмірую, як будзе надалей. Спіс «Солідарнасці», спіс «Краіна для жыцця», я думаю, сёння прайдуць там дадатковую апрацоўку, і таксама па іх будзе прынята рашэнне. Што тычыцца спісаў, якія паступілі да нас учора, літаральна мы прымалі заяўкі ў апошнія хвіліны, вось літаральна ў апошнія хвіліны, то усе гэтыя спісы, то бок команда Латушки і Рух за свободу, блок Прокопьева Егорова, Европейский выбор, Воля, Наша справа, Загодность белорусок, Молодзевы наступ, Голос диаспор, Хопить бояться, ўжо папярэдне апрацаваны сакратарамі выбарчай камісіі. І гэтым спісам учора былі, ініцыятарам спісаў учора былі накіраваны спачатку лісты аб пацвярджэнні прыняцця іх дакументаў, а сёння усім спісам, апроч аднаго, па якім мы сёння будзем разглядаць асобна, былі накіраваны індывідуальныя ідэнтыфікацыйныя коды гэтых спісаў. То бок гэта значыць, што ўсе гэтыя спісы, апроч спіса «Загодность белорусок», прадаставілі выбарчай камісіі усе неабходныя дакументы, і іх спісы складзены адпаведным чынам і адпавядаюць гендернай квоце. Тыя спісы, якія пазіцыянуюць сабе як парамілітарныя, даслалі асабістыя дадатковыя дакументы пра тое, чаму мы павінны іх лічыць па гендернай квоце 20%. То бок гэта пытанне па сутнасці ўжо, гэта не пытанне, а гэты этап па сутнасці ўжо пройдзены. Ну вось, я думаю, што нічога дадатковага асабіста ў мяне няма. Калі у вас ёсць, калегі, што дадаць да таго, што я сказала, калі ласка, выказвайцеся. Не маю чого додати. Ну,
Ну, я толькі ўжо карыстаюся тым, што мы зараз у прамым эфіры, скажу, што калі ласка, паважаныя ініцыятары спісаў і чальцы спісаў, знаходзьцесь зараз гэтым часам на сувязі з намі, таму што калі спатрэбіцца якая-небудзь праверка ці удакладненне, то, калі ласка, будьце дасяжныя да нас. Такім чынам, можна лічыць, што другое пытанне у нас таксама вырашана. Мы прагаласавалі за тое, што трэба галасаваць, за справаздачу галасаваць не трэба, і мы пераходзім да разглядання трэцяга пытання паседжання. Дапушчэнне да выбараў у працоўным парадку тых, хто пройдзе праверку на пасяджэнні. Наступным проста мы ўжо абвяшчаем аб прынятых рашэннях у працоўным парадку. Для тых, хто, можа, не разумее, чым я зараз скажу, трошачкі патлумачу, што, як я ўжо сказала вышэй, у нас ёсць спісы, якія ўжо прайшлі цалкам усе праверкі, і спісы, якія сёння цягам дня гэтую праверку скончаць. І каб не чакаць наступнага адкрытага пасяджэння, я прашу чальцоў камісіі прагаласаваць за тое, каб мы рашэнні па гэтых спісах і па наступных, якія будуць крочыць такім же шляхам, маглі прымаць у працоўным парадку, а на наступных пасяджэннях адкрытых проста абвяшчаць аб прынятых рашэннях. Выказвайцеся, калі ласка, калегі. Ну, мне падаецца, што калі спісы будуць выклікаць пытанні такія, як сённяшні адзін з іх, то гэта трэба будзе разглядаць таксама ў эфіры, каб быць максімальна празрыстымі. Калі пытанняў не будзе, то, канешне, лепей прымаць рашэнне ў працоўным парадку. Ну, я падтрымліваю, тому што часу у нас не вельмі шмат, працы шмат, наадварот, адпаведна, каб не зацягваць вось гэтыя працэсы і не таміць людзей да моманту, калі будуць агучаны іх каманды. Я лічу, што мы можам давесці гэтую радасць крышачку раней, адпаведна, проста зафіксіравацца на наступным паседжанні, што мы гэта ўжо адпрацавалі і каманды гатовыя да наступнага этапу іх выбарчай кампаніі. Дзякуй. Я поддерживаю предыдущих коллег, поэтому голосую тоже за. Я таксама падтрымліваю, і тады будзем лічыць, што гэта трэцяе пытанне прынята усімі чальцамі аднагалосна, і мы рашэнне аб дапушчэнні камандаў да выбары будзем прымаць у працоўным парадку, а на агульных пасяджэннях абвяшчаць гэта, калі таго будзе патрабаваць час і занятасць камісіі. Ну і, канешне, калі гэтыя каманды пройдуць усе этапы праверкі. Пераходзім да наступнага пытання. Зацвярджэнне крытэрыяў ацэнкі па прызнаку грамадзянства чальцоў спіса. Патлумачу, што мы маем на ўвазе. Гэта такое вельмі чуллівае пытанне, і ў палажэнні аб выбарах прапісана дакладна важны крытэрый, што удзельнікам спіса і ініцыятарам спіса абавязкова павінен быць грамадзянін Рэспублікі Беларусь. Але так як усе грамадзяне Беларусі і зараз знаходзяцца ў розных умовах тэрміноўкі альбо прытэрміноўкі пашпартаў, у розных палітычных умовах і шмат акалічнасцяў, то тут у нас паўстала шмат розных пытанняў. І да чаго мы у ходзе працоўных абмеркаванняў унутры камісіі прыйшлі, я зараз сфармулюю гэта, што ўсё ж такі гэты важны фактор наяўнасць грамадзянства Рэспублікі Беларусь, гэта самы важны крытэр. Але калі грамадзянін Рэспублікі Беларусь мае пашпарт з пратэрміноўкай пасля 2020 года, па ўсім зразумелых прычынах, чалавек не можа больш сабе гэты паспарт працягнуць і аднавіць, то мы гэта прымаем, гэты дакумент мы прымаем, і гэту пратэрміноўку мы лічым прымальнай. Таксама прымальнай мы лічым тое, што грамадзянін Рэспублікі Беларусь паралельна можа мець грамадзянства іншай краіны, але
Калі ў яго ў наяўнасці пашпарт грамадзяніна Рэспублікі Беларусь, мы адштурхоўваемся менавіта ад гэтага факта, ад гэтай акалічнасці. Іншае грамадзянства мы не разглядаем, гэта, скажем так, не наша справа і не наша зона цікавасці, але наяўнасць грамадзянства абавязкова. Альбо чалавек прадастаўляе іншы дакумент, тое, што мы з чым мы сутыкаемся, это дакументы літоўскія альбо польскія, але у гэтых дакументах пазначана грамадзянства асобы. Такія дакументы мы таксама лічым прымальнымі, калі там пазначана, што гэта грамадзянін Рэспублікі Беларусь. Што скажаце, калегі, па дадзеным пытанні? Яшчэ раз нагадаю, гэта ўсё тычыцца толькі чальцоў выбарчых спісаў, а не саміх выбаршчыкаў. Чальцоў выбарчых спісаў. Калі ласка, выказвайцесь. У ходе праверкі выбарчай прыходзіцца працаваць таксама з іншымі тыпамі дакументаў, асабліва вось сённяшні кейс там з амерыканскім ID. І мы будзем, я думаю, адштурхоўвацца ад таго, ці там пазначана наяўнасць беларускага грамадзянства. Не проста імя, прозвішча, там асабістыя дадзеныя, а менавіта наяўнасць грамадзянства. Ну, я дадам, напэўна, у рамках выбарчай камісіі мы маем права запатрабаваць дадатковыя сведзення дзеля таго, каб ідэнтыфікаваць чалавека. І я яшчэ раз зазначу, што наша галоўная мэта надаць магчымасць усім тым, хто можа прымаць удзел, не блакіраваць, не ставіць нейкія прыпоны, але і адказнасць пры гэтым мы таксама нясем. Адпаведна, калі вынікаюць вось такія акалічнасці, пры ўсім нашым жаданні дапусціць усіх, мы мусім перастрахавацца, каб беларусы дакладна ведалі, што іх права не парушана, і у выбарчай камісіі прынялі ўсе меры для таго, каб прапусціць у спісы дзейсна тых беларусаў, якія могуць уплываць на тыя пытанні болячыя, якія мы зараз бачым. Адпаведна, без абразаў, калі ласка, калі да вас звяртаецца выбарчая камісія з просьбай надаць яшчэ нам больш дадзеных для таго, каб мы пераканаліся ў тым, што вы дзейсна вельмі хацеце вызваліць нашу Беларусь і зрабіць усё самае лепшае для таго, каб мы пабачылі дзейсна вельмі якасныя выбары. І я скарыстаюся магчымасцю, як чалец выбарчай камісіі, я хацела бы вам кожнаму падзякаваць. Калегі, хто зараз тут са мной прысутнічае, і тыя калегі, хто будзе нас глядзець з вамі ў эфіры, я дзейсна сутыкнулася з сітуацыяй, калі чат працоўны, мы з вамі не сварымся ў пытаннях даволі гарачых, а знаходзім кампрамісы, кансэнсусы і абмяркоўваем вельмі слушна ўсе пытанні, канструктыўна, галоўнае. І я вам шчыра скажу, вось гэта дзейсна той чат з вялікай колькасцю, у якім я працую, адпачываючы разам з вамі. Я асобна хацела бы вам падзякаваць за ваш прафесійны падыход да гэтай вельмі патрэбнай і важлівай справы для Беларусі. Дзякуй. Андрей, коли ласка, вы... Я бы добавил, да, что гражданство Республики Беларусь это все-таки является статусом гражданства. И если у нас нет доказательств о том, что гражданин вышел из гражданства, а это единственный способ, в общем-то, утраты на данный момент гражданства, то мы не можем его не считать не гражданином Республики Беларусь. Другое дело, что, конечно, нужны подтверждающие документы. Вот. И если у гражданина паспорт просроченный ввиду объективных причин, то, соответственно, и он проживает в другой стране, то, соответственно, у него есть документы, которые легализовали его статус в той стране, где он проживает. Соответственно, это, скорее всего, вид на жительство, в котором в обязательном порядке указывается действующее гражданство. Поэтому запрос дополнительных документов при отсутствии, ну, в смысле, отсутствии либо просроченного паспорта, а запрос таких документов является необходимым и будет как раз отражать его легальный статус, то есть наличие гражданства. Спасибо. Дякую, колеги. Резюмірую тое, што мы прымаем тую формулёўку, якую агучыла раней, але можа з такой абмоўкай, што мы ўсё ж такі адкрыты да таго, каб разглядаць асобныя выпадкі асобна пры наяўнасці там нейкіх пацвярджаючых дакументаў альбо акалічнасцяў. І тады
галасуем за гэтае пытанне. Выказвайцеся, калі ласка. Ну, я голосую так. Я прошу прабачэння, я все-таки гэтае резюме перед постановкой на голосование хотел бы еще раз удакладніць. Прабачце за затрымку. Все добра. За тое, што вы прамовілі з улікам тых абставінаў, што калі чалавек па якімсьці прычынах не мае пашпарт аднаўлёны і у яго, напрыклад, наступства, чаму не можа змяніць, там наступілі раней за 2020 год, то мы разглядаем іх у асабістым парадку, так? Там Зенон Пазняк можа намі разглядацца. Разглядаем усіх асобным рашэннем камісіі вось па дадзеным спрэчным ці якісьці там цяжкім пытанні. Так. Дзякуй вялікі, я за. Алена, Андрей? Я так само за. Так, я за голосовала. Дякую. Я таксама за, і мы прымаем гэтую фармулёўку, паўтаруся з абмоўкай аб тым, што у выпадку спрэчных альбо нейкіх індывідуальных пытанняў мы разглядаем гэтае пытанне па грамадзянству альбо па гэтаму патрабаванню у асобным парадку і прымаем рашэнне агульнай колькасцю галасоў выбарчай камісіі. Я бачу, што там у тэшцы у нас было пытанне, што ў спісе робіць Вадзім Кабанчук датычна грамадзянства, то я адкажу. Мы прынялі спісы цягам на зараз з усімі асобамі, якія там пазначаны. Калі зараз цягам індывідуальнай праверкі будзе высвятляцца, што ў чалавека няма наяўнасці беларускага грамадзянства, і ён не можа яго пацвердзіць і не можа прадаставіць, каб мы прынялі асобнае рашэнне там па гэтай асобе, то такая асоба будзе выключана са спісу. Ну, для гэтага мы гэта і разглядаем. Пакуль я не магу вам сказаць ні па ніякай асобе і там па Вадзім Кабанчук у спісе, таму што ён гэты спіс падаў, як і ўсе астатнія людзі, якія гэта зрабілі. Цягам высвятлення мы будзем прымаць рашэнне, і калі Вадзім Кабанчук прадаставіць пацвярджэнне таго, што ён з'яўляецца грамадзянінам Рэспублікі Беларусь, то мы не будзем маць да яго пытання, нават калі ў яго ёсць грамадзянства іншых краін. Ну і таксама, як ужо мы сказалі вышэй, будзем разглядаць у любым выпадку яго асобу ці якую-будзь іншую асобу. Тады гэта пытанне лічым прынятым і разгледзеным, і пераходзім да наступнага пытання. Абмеркаванне прыняць рашэнне па спісе за годнасць беларусак. Усе калегі ўжо азнаёміліся з гэтым спісам і з асаблівасцю гэтага спіса. Я зараз патлумачу для тых, хто нас зараз глядзіць і будзе глядзець. Да нас паступіў спіс, ініцыяваны спадаром Ярославам Григор'евым, які называецца «За годнасць беларусак». І у гэтым спісе ёсць такія цікавыя акалічнасці, што, па-першае, у спісе імёны пазначаны такім чынам, што вельмі цяжка зразумець, гэта мужчына ці жанчына, але у самім спісе пазначана, што ўсе гэтыя асобы з'яўляюцца жанчынамі. Таму тут ёсць, па-першае, пытанне да выканання гендернай квоты, якую пака мы з калегамі не можам вызначыць, таму што калі адштурхоўвацца таго, што ў спісе ўсе жанчыны, там няма мужчынаў, то гендерная квота не выканана. Па-другое, калі ў спісе ўсё ж такі гэта мужчыны, якія там па пэўных сваіх нейкіх прычынах і падставах выдаюць сябе за жанчын, то таксама да гэтага ёсць пытанне. Таму вось гэта гендернае пытанне за спісам за годнасць беларусак у нас пакуль не вырашана, і я прапаную звярнуцца да ініцыятара спіса Ярослава Григор'ева, які там у спісе прынамсі пазначаны як Ярослава з фемінітывам. Па-першае, для таго, каб запытаць дадатковыя звесткі наконт гендернага складу чальцоў яго спіса і
таксама ну, яго самого, тому што тут не зусім зразумела, хто як сябе пазіцыянуе. Таксама у гэтым спісе не напісана, што там прымае удзел грамадзянскае аб'яднанне, палітычнае аб'яднанне рух, і адпаведна пункту 3.3 палажэння аб выбарах нам патрэбна асабістая выпіска аб тым, што калі ёсць удзел некалькіх палітычных партыяў альбо аб'яднанняў, альбо там рухаў нейкіх, яны павінны адпаведнае рашэнне даслаць. Усе іншыя спісы, якія мелі вось такія акалічнасці ў сваім складзе, нам такія дакументы даслалі. Таму таксама я выношу ініцыятыву звярнуцца да гаспадара Ярослава Григор'ева, каб запытаць у яго і гэтую выпіску, каб быў выкананы пункт 3.3. І яшчэ у гэтым спісе ёсць такая акалічнасць, як сам ініцыятар гэтага спісу, і грамадзянства якога цягам гэтай праверкі пакуль для нас таксама не зразумела, бо у ягоных дакументах пазначана, што ён грамадзянін іншай краіны. Таму вось па гэтым спісе яшчэ ініцыюю запыт аб тым, каб спадар ці спадарыня Ярослав Григор'еў даслаў таксама пацвярджэнне свайго грамадзянства. Чаму мы гэты спіс вось так разглядаем зараз асобна? Таму што ён асобна звярнуў на сябе ўвагу па вышэйадзначаных мной акалічнасцях, і я прашу калегі выкарціць, калі ласка, якія ў вас ёсць заўвагі ці пытанні па гэтым спісе. Можно я скажу? Мы вельмі так і вы дзякуем незалежного дачынення да гэтага спісу, і я б хацеў звярнуць увагу і нашых магчымых гледачоў, што не наша справа разбірацца ў матывах удзельнікаў спісу і заяўніцы ці заяўніка спісу, чаму яны так зрабілі. І не наша справа на гэта рэагаваць. Наша справа высветліць, ці ўсе 10 прадстаўнікоў і прадстаўніц спісу з'яўляюцца грамадзянамі і грамадзянкамі Рэспублікі Беларусь. Калі так, мы іх рэгіструем, калі не, калі хоць адзін з іх или адна з іх не маюць беларускага грамадзянства, то яны не выконваюць запатрабаванне спісу з 10 асобаў, і такім чынам увесь спіс будзе неліквідны. Гэта раз. Па-другое, мы павінны праверыць наяўнасць гендернай квоты і вынесці свае рашэнні. Мы не будем разбірацца ў падставах, чаму так атрымалася, што там людзі пазначаюць мужчынскае імя і мужчынскае прозвішча і жаночае імя. Гэта ўсё да Каранцыйнай рады. Калі для Каранцыйнай рады гэта істотна, Каранцыйная рада павінна гэтым разабрацца. Мы будзем рабіць толькі тую частку справы, якая залежыць ад нас, на што ў нас ёсць мандат. Дзякуй. Я згодна з вами, Ярослав, і мы не высвятляем зараз прычыны, чаму гэтыя людзі так зрабілі. Мы павінны высветліць, ці адпавядае заяўлены гендер таму, што прапісаны ў пашпарце альбо ў пасведчанні асобы, з якой нам прыйдзецца працаваць. Калі ён не адпавядае, то мы гэта будзем разглядаць як невыкананне гендернай квоты і ўвогуле невыкананне палажэння. Таму проста мы гэта агучваем, каб для падацелей спісу і удзельнікаў спісу гэта не было там нейкім сюрпрызам ці нейкім парушэннем з нашага боку. Канешне, кожная персона можна вызначаць сабе як заўгодна і пазіцыянаваць таксама, але мы маем справу з дакументамі. Калі такая персона нам прадоставіць доказы таго, што адбылася смена гендера, і ёсць на гэта адпаведныя дакументы, мы іх прымем, канешне же, і залічым гэтага чалавека так, як ён себе пазіцыянуе і як ён адпавядае дакументам. Калі ласка, калегі, працягніце дыскусію, у каго што ёсць сказаць. Ну так, я хотела бы зазначыць, што выбарчая камісія дзейнічае на падставе шматлікіх дакументаў. Мы падпісвалі пэўныя дакументы таксама, якія нас забавязаюць да некаторых дзеяў альбо наадварот не дзеяў у пэўных выпадках. Таму мы заклікаем кожнага, калі ласка,
пакольку наша праца яна строга рэгламентавана, у нас ёсць перачень дакументаў, па якіх мы працуем, мы просім вас таксама звяртаць увагу на тое, што і з вашага боку мы не мусім быць тэлепатамі, залазіць у галавы кожнага чалавека і спрабаваць там разабрацца ў думках, марах і рэшту. У нас ёсць вельмі, на мой погляд, цяжкая праца, таму што адказнасць за сённяшнюю сітуацыю зараз цалкам ляжыць на нашых плечах. У нас ёсць дакументы, якімі мы кіруемся, і з таго боку, адпаведна, мы таксама чакаем пакет дакументаў, а не запіскі, меркаванні і ўсё рэшта. Прабачце, нікаго не хачу абразіць, але з юрыдычнага пункту гледжання дзейсна правільна Яраслав зазначыў, гэта не ў нашай кампетэнцыі разбірацца у светапоглядзе іншых людзей. Давайте будзем рабіць ціск на тое, што ёсць пэўныя патрабаванні да падачы дакументаў, якіх і мы, і вы мусім датрымлівацца. Дзякуй. Я абсолютно согласен с коллегами. Я считаю, что нам надо придерживаться тех правил, которые установлены для нашей работы. Спасибо. Тады, калегі, резюмируя ўсё вышэй адзначанае і сказанае, я прашу вас прагаласаваць за гэты пункт, накіраваць да ініцыятара спіса спадара Ярослава Григор'ева альбо спадарні Ярославы Григор'евай запыт на дадатковыя звесткі па ўсіх тых пытаннях, якія для камісіі незразумелыя і не вызначаныя, і таксама папярэдзіць аб адказнасці за прадстаўленне гэтых звестак і аб нашай магчымасці выключыць спісак у выпадку невыканання. Калі ласка. Давайте галасаваць, калі ласка. Я за. Натуральна за. Безумоўна, так. Ну, я таксама згодна. І гэтае пытанне мы лічым прынятым. Ну, на сённяшні дзень, на сённяшняе пасяджэнне мы ўжо ўсё разглядзелі, можа, ў такім хуткім стане. Я бачыла, што ішлі пытанні, я не, шчыра кажучы, не паспела ўсе іх прачытаць, я проста бачыла, што яны прыйшлі. І зараз, дзе іх паглядзець у каментарах, ці можа, давайте, як вы лічыце, калегі, будзем мы выстачаць час на тое, каб... Ага. Ну, я прапаную просто сабраць зараз пытанне, папрасіць нашых гледачоў пакінуць ужо на падставе таго паседжання, якое мы правялі. Мабыць, вынікнуць яшчэ дадатковыя нейкія ўдакладненні наконт таго, што мы ўжо агучылі, і наступнае наше паседжанне пачаць з адказаў на тыя пытанні, якія выніклі сёння, паступілі да нас да моманту, пакуль мы праводзім наступныя нашы трансляцыі. Адпаведна, можна пачаць з нейкай іншай рэчы, акрамя вітання і нашага, што называецца, уводнай часціны, аб чым мы будзем размаўляць. Так што, сябры, даражэнькія, калі ласка, пішыце пад відэа вашыя пытанні, ўсё, што вас цікавіць у выбарчым працэсе, а наступны наше паседжанне я прапаную пачаць да ўвагі з нашымі гледачамі. Дзякуй. Я б тут дадаў, я зараз паглядзеў, у нас насамрэч няма пытанняў, там звяртаюць нашу увагу на пытанні, звязаныя з грамадзянствам Вадзіма Кабанчука, і астатнія гэта рэакцыі на змест, ну, нармальныя рэакцыі людскія. Я не думаю, что тут нам есть на что отказать. Так, я бачу, што тут пішуць, што некарэктная інфармацыя паданая. Я выбачаюся, калі я нейкім чынам некарэктна падала інфармацыю, і для таго, каб гэта інфармацыя была карэктная і адказы на яе былі карэктнымі, вось для гэтага мы прагаласавалі гэта па пытанню акурат Ярослава спіса загоднасць беларусак. Выбачаюсь яшчэ раз публічна, калі я некарэктна прадставіла інфармацыю, таму што пакуль для мяне асабіста і для калег, я так разумею, шмат неадказаных пытанняў, таму мы прагаласавалі сёння за тое, каб дадаткова запытаць інфармацыю, і калі яна прыйдзе ў карэктнай форме непасрэдна ад самога падацеля, мы яе дадзім менавіта ў той форме, якой яна у
нас будзе, таму што зараз пакуль яна не зразумела для нас саміх. Таму прыміце, калі ласка, мае выбачэнні і чакайце на удакладненні і выпраўленні, калі мы будзем мець дакументы, таму што ўсё ж таки па дакументах Ярослав мужчына, і ідэнтыфікацыйны нумар, які там стаіць, абазначае мужчыну, які нарадзіўся ў 20 стагоддзі. Мы умеем чытаць дакументы па лічбах таксама. Усё, на сёння вялікі дзякуй спадарства, паважаныя калегі, спадарства, усе, хто нас глядзяць. Калі у вас ёсць да нас пытанні, накіроўвайце, у нас ёсць для гэтага афіцыйная пошта, будзем інфармаваць вас, сачыце, калі ласка, за нашай працай і ўвогуле за ўсім выбарчым працэсам і выбарчай кампаніяй. Жыве Беларусь! На сёння пасяджэнне аб'яўляю закрытым.